Веселий день для нас настав, якого світу весь жадав. Сьогодні Христос з гробу встав. Алілуя, алілуя, алілуя. Ладар небесний к нам прибив, як цвіт на соняху зацвів, по смерті з нами знов сожив. Алілуя, алілуя, алілуя. Пекельну недр змагав, усіх злочинців покарав, а грешним ласку дарував. Алілуя, алілуя, алілуя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Співайте Пану новую песню, бо Ён учинив цуды, перед очима язычников объявил свою справедливость. Аллилуйя. Падчас гэтай святой мшы просім добрага Бога, просячы Божай ласки і апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, хутчэйшага выздараўлення для двухгадовага Габрыэля, дароў Духа Святого для урачоў. Каб мы маглі годна скласці Найсвяцейшую ахвяру, просім, каб Ён адпусціў нам грахі, спавядаюся. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами, Пане, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами, Пане, змілуйся над нами, Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, вычел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранко Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Царя, змілуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий Ісус Христе, з Духом Святим у хваленні Бога Отця,
Помолимся. Усемагутны вечны Боже, няспынна ўзмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогай Тваёй ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амин. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стефана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая Празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі, а Слова Божае пашыралася і значна павялічвалася колькасць вучняў у Іерусаліме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божае. Милосердность Твоя, Пані, нехай буде над нами. Милосердность Твоя, Пані, нехай буде над нами. Радуйтесь, Пану, справедливые, праведным належить хвалить Его. Славьте Пана на гуслях, грайте Ему на 10-струнной арфе. Милосердность Твоя, Пані, нехай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все вчинки Ягоные верные, и Он любит справедливость и правосудие, милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, Пані, нехай буде над нами. Вось вока Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподяється на Його милосердность, каб Ён душу їх урятував від смерті і накормив їх учага з холоду. Милосердность Твоя, Пані, нехай буде над нами. Чытанне першага паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, прыступаючы да Пана, жывога каменя, адкінутага людзьмі, але выбранага Богам, каштоўнага, і вы самі, як жывыя камяні, будуйцеся ў дом духоўны, святарства святое, каб прыносіць духоўныя ахвяры, прыемныя Богу праз Езуса Хрыста. Бо сказано ў Пісанні: «Вось я кладу на Сіёне камень краевугольны, выбраны, каштоўны, і хто верыць у яго, не асароміцца». Таму для вас, веруючых, ён каштоўнасць, а для няверуючых камень, які адкінулі будаўнікі. Ён стаў галавой вугла, каменем спатыкнення і скалой спакусы. Яны спатыкаюцца аб яго, бо не пакараюцца слову, дзеля гэтага яны і прызначаны. Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства,
народ святы, люд узяты Богам ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў цудоўнае святло сваё. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда, і життя каже Пана. Ніхто не приходить здається інакш, як тільки праз мені. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай не тривожиться серце ваше, вірте у Бога і в мене вірте. У домі Отця моєго шмат святлиць. А коли б так не було, ці сказав би я вам, що йду подрихтувати місце для вас. І коли пойду і подрихтую вам місце, прийду знов і заберу вас до себе, каб і ви були там, де я. А дорогу, куди я йду, ви ведаєте». Каже йому Томаш: «Пане, не ведаем, куди йдеш. Як же можем відати дорогу?» Єсус сказав йому: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки праз мене. Коли б ви ведали мене, ведали б і Отця моєго. І адгетуль ужо ви ведаєте і бачили». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отця, і хопить нам». Отказав йому Єсус Філіпе: «Стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мене. Хто мене бачив, бачив і Отця. То чому ти кажеш: покажи нам Отця? Чи ти не віриш, що я у Отцу і Отець во мне? Слово, що я кажу вам, не от себе кажу. Але Отець, який во мне, Он чинить справами своє. Верьте мне, что я у Отцу и Отец во мне, а коли не, то верьте деле самих учинков. Сапраўды кажу вам, хто вірить у мене, буде робити учинки, які я роблю, і більше за їх зробить, бо я іду до Отця моєго». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие, сённяшняе Євангеліє представляє Єсуса як шлях до Бога, правду, якую треба прийняти, і життя, яким треба поділитися і яким треба жити. Сьогоднішній діалог з Євангелія обозначає той момент, коли вучні зібралися разом з Єсусом у апошній четвер Його життя у вечернику на апошній вечері. Єсус, який доходить, показує їм, як вони повинні заховувати Його пам'ять і виконувати Його місію. Єсус каже нам: «Я дорога, ми йдемо до Бога Отця, який є правда, життя праз Єсуса, і Єсус називає себе дорогою, тому що Він з'являється бачним проявленням у чоловічій формі усього, чим з'являється Його Отець. Єсус так само каже: «Я правда». Єсус єсть правда, тому що один, хто відкриває нам усю правду про Бога, це сам Єсус Христос. Єсус каже так само нам: «Я життя». Нема іншого, хто мог би нам відкрити життя. Христос воскрес з мертвих по двох причинах. По-перше, каб дати нам вічне життя. По-друге, каб зробити нас цілком живими тепер. Ми запрошені відкрити послання, яке до нас керує наш Пан.
Мы падзяляем боскае жыццё Бога, выкарыстоўваючы сродкі, якія Езус усталяваў у сваім касцёле. Актыўна ўдзельнічаючы ў эўхарыстычнай цэлебрацыі і належным чынам прымаючы цела і кроў Хрыста, годна прымаючы іншыя сакраменты, штодзённа уважліва чытаючы Слова Божае, прытрымліваючыся кіраўніцтва жыватворчага Духа Божага, які жыве ў нас, і размаўляючы з Богам крыніцай жыцця ў асабістых і сямейных малітвах. Просім добрага Бога, каб Ён дапамагаў нас быць добрымі сведкамі Яго жыцця. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Да Бога, які паяднаў нас з сабою ў сваім умілаваным Сыне Езусе Христе, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, Христовае цела, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб іх пастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам Збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Молімся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб яны умелі згаджацца з Божай воляй. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Молімся, просячы Божай ласкі, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, хутчэйшага выздараўлення для двухгадовага Габрыэля, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Добры Боже, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага.
Христос Пан, повставший з гробу, Алілюя, Алілюя, радость дав своєму народу, Алілюя, Алілюя, давши тьо без шкодования, Алілюя, Алілюя, теля грешних радования, Алілюя, Алілюя. Гэты дзень радасць адзіна, Алілюя, Алілюя, праслаўляй Божага Сына, Алілюя, Алілюя, Бога ў Тройцы вызнавайма, Алілюя, Алілюя, честь і хвалу аддавайма, Алілюя, Алілюя. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Боже, Ты працудоўны абмен дарова, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боўства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Пан з вами, угору серцы. Подякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром, ягнём і ягнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімагутны, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе, падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престол хвали. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, осмельваемся казаць. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будьте воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы не отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоего володарства и немоц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, і будь ласкавы згодна з Твоей волі одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Я сапраўдная вінаградная лаза, а вы галіны. Хто трывае ва мне і я ў ім, той прыносіць багаты плён. Алелюя. Вітай, спашитку, у яким укритий землі і неба, величний створитель. Вітай, напою, що нам наших стольний, про Господа Вітай, криниця добрині могутной, сам Бог со світу у тобі присутний. Ти для всіх вірних знак мудрості Божої, вічної пригожої. Вітаю, манна, що з небес падає, і смак розкошний в серцях учиняє. Люди, прийдіть, почуйте смаки ти, ліпший у світі. Вітаю, дерева з величного раю, завсюди повний соков життя дайних. Хто плоть скашнує, дай смерті так близькой, не забоїться. Вітає зіна наших серцях радость, для бідних душаў дивная ласкавость. Сёння тебе наши слезы шукают, прагнуть жадають. Слезы с твоих рук вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живи, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя.
воскрос Пан над панами, Ён живи, Ён разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил наисвятейшим сакраментом, и ученика пьон, покинувший старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, присядьте, калі ласка, паслухаем аб'явы. Пачаўся месяц май. Кожны дзень перад вячэрняй святой імшой маёвае набажэнства. Ксёндз Пробуш просіць каля фігуркі за возерам, каб кожны дзень было маёвае набажэнства о 20-й гадзіне. Просім таксама арганізаваць маёвае набажэнства каля крыжоў, якія былі ўстаноўлены ў стоўбцах і вёсках. На гэтым тыдні 4 мая ў панядзелак святая імша ў 19 гадзін, 5 мая ў аўторак у 9 і 19, пасля вячэрняй святой імшы у 19:30 рэпетыцыя ў дзяцей, якія будуць прымаць першую святую камунію. 6 мая ў сераду святая імша ў 19 гадзін, 7 мая ў чацвер святая імша ў 9 і 19. Набажэнства першага чацвярга ў 18 гадзін, святая імша о 23 гадзіне. 8 святая гадзіна, прабачце, о 23 гадзіне. 8 мая ў пятніцу святая імша ў 19 гадзін, 9 мая ў суботу святая імша ў 9 у 19. У 17 гадзін споведь дзяцей, якія ідуць да першай камуніі. 10 мая нядзеля падчас святой імшы ў 11 гадзін будзе першая камунія ў дзяцей, таму звяртаюся да вернікаў, перадае ксёндз Ігар, якія не задзейнічаны ў гэтым свяце, па магчымасці старайцеся пабыць на імшы ў суботу ці ў нядзелю ў 18. У адсэдзе Жацераве ў нядзелю імша ў 9 гадзін, у Новым Свершні ў 13 гадзін. Пытанне з фэстам у горках яшчэ вырашаецца. Дзякуем бацькам за ўборку касцёла, актыўна і адказна, вельмі прыемна. З панядзелкай у вашых дзетках пачынаецца вялікі тыдзень. Пастарайцеся, каб яны былі на вячэрні імшы. Ну і зразумела, заўсёды будзем рады бачыць іх у касцёле. 17 мая гадавіна мінулагодняй першай камуніі. Сястра Вольга запрашае да ўдзелу ўсіх дзетак, якія прымалі першую камунію ў 2025 годзе. Просьба да бацькоў паведаміць сястры пра ўдзел. Да 6 жніўня праходзіць акцыя «Дар касцёла для парафій у патрэбе», скарбонка пры ўваходзе. З 15 па 17 мая ў касцёле ў Нясвіжы пройдуць рэкалекцыі цвярозасці. На дошцы аб'яў можна знаёміцца з праграмай. 23 мая ў 16 гадзін у нашым касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Падрабязнасці бліжэй да даты канцэрта. Ксёндз Ігар перадае ўдзячнасць за сродкі на касцёл і на рамонт аўтобуса. Аўтобус у парафіі патрэбен, асабліва падчас будоўлі. Добра падвесці матэрыялы ці людзей па неабходнасці. У ларку ёсць новы часопіс «Наша вера». Купляйце, калі ласка. Запрашаем усіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор. Рэпетыцыя адбываецца ў суботу а 18 гадзіне. Прыміце благаслаўленне на новы тыдзень.
Пан з вами. и с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стереже всемогутный Бог, Отец и Сын, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Фабияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу ічину від нападків злого духа. Прес Христа, Пана нашого. Амен. Радуйся, не молодая горка, будуй, кому ты есть молодцы. С мертвых повстал згодно слова, а ты молись за нас, Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися, Патриарх.